Каля Клецку была бітва. Крыху далей каля ракі Цапры натуральная бойня. Хронікі кажуць, татары і іхныя коні проста напоўнілі сабою ўсё рэчышча. Па іх целах можна было хадзіць туды-сюды, туды-сюды, туды-сюды. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца» і перабору з узроўнем брутальнасці ў пачатку гэтага тэкста няма. Просто усе мы хаця б крышачку чулі, напрыклад, пра Грунвальд 1410 або бітву пад Оршай 1514 года. Але ж там перамагалі не толькі мы адныя, таксама і палякі, і вугорцы, і яшчэ да халеры усіх там было. Праз гэта перамогу над Клецкам у 1506 годзе можна назваць менавіта беларускай, бо абсалютная большасць ваяроў з'яўлялася нашымі шляхцічамі з-пад Наваградка, Горадні, Менска ды іншых мясцовасцяў. Давайте адаб'емся і пачнем аповед пра чарговую нагоду для гонару і годнасці, якіх неверагодна бракуе беларусам у сённяшнія часы. Тагачаснай праблемай было крымскае ханства. Цікава, што некалі Вітаўт паспрыяў яго стварэнню. Каб аслабіць Залатую Арду і паскорыць яе драбленне, наш князь падтрымаў Хаджы Гірэя, заснавальніка іхнай ханскай дынастыі. Што важна, той быў народжаны недзе ў раёне Трокаў, то бок, сапраўды наш вялікакняскі татарын. Прайшлі дзесяцігоддзі, татары Крыму, што вельмі важна, надалей памяталі і шанавалі Вітаўта як свайго дабрадзея, але спакойна сталі хадзіць на землю ВКЛ у рэйды за жывым таварам. Пытанне першае. Навошта ім гэта? Ханства не спраўлялася эканамічна. Гандаль людзьмі стаў мега-стартапам на той час. Быў у Крыму такі рынак Кафа, дзе ўсе гэтыя гешэфты рабіліся, а палонных з Валыні, Чарнігаўшчыны і, ўрэшце рэшт, беларускіх земляў куплялі чувакі з Турцыі ды везлі да сябе. Ёсць турэцкія падлікі, паводле якіх ад 15 да сярэдзіны 17 стагоддзя крымскія татары з усіх частак Русі, літоўскай, польскай, маскоўскай сагналі аж на 2 мільёна чалавек. То бок, падумайце, 10 тысяч на год у сярэднім. Канешне, з лічбамі трэба быць акуратным, але ўсё роўна гэта вельмі ўражвае. Пытанне другое. Чаму ВКЛ, як геапалітычны гігант, не магло гарантаваць бяспеку сваіх межаў? Адказ крышку тупаваты, але бо геапалітычны гігант. Памеры. Не маглі тупа ўсё гэта пераварыць яшчэ ад часоў Альгерда і Кейстута, якія пашыралі тэрыторыі не па днях, а літаральна па гадзінах. Шчыльнай сеткі памежных заставаў тупа не існавала. І я прашу прабачэння за тое, што слова «тупа» гучала так часта ў папярэднім абзацы. Затое існавала Масковія. Тая падбухторвала крымскае ханства ваяваць супраць ВКЛ. Пачынаючы з 1470-х гадоў татары актыўна працавалі па ўкраінскіх землях, якія былі на той момант у складзе ВКЛ. А вось з 1497-го пачаліся напады ўжо ўласна на беларускія тэрыторыі. Памятны год, бо пад Мазыром тады забілі праваслаўнага мітрапаліта ВКЛ Макарыя. А што вельмі важна, у нас быў асобны мітрапаліт. Не забывайцеся, калі ласка. Іван III, што цікава, патрабаваў ад Менглі Гірэя, чарговага іхняга хана, заходзіць як мага глыбей да нас. На Слуцак, Менск, Тураў. Падлічана, што з 1497 па 1530, то бок пры жыцці аднаго толькі пакалення, на нашы землі адбылося 15 татарскіх наездаў, а ў некаторыя гады нават па 2 разы. Як усё гэта выглядала? Глядзіце, прыходзіць пара тысяч татар. Звычайна пад канец лета, пачатак восені, калі ўжо сабраны ўраджай. Дарэчы, пра ўраджай у нас маецца адмысловы відос, паглядзіце яго, калі ласка, і падпішыцеся на наш канал. Гэта будзе вельмі крутой і вельмі прыемнай адзнакай нашай працы. Дык вось, прыходзіць пара тысяч татар, робіць лагер, які называецца Кош, і адпраўляюцца ў розныя бакі свае мабільныя атрады. Лавіць людзей, грабаваць дабро і зводзіць скот. Усе яны пасля збіраюцца на базе, пасля это прыблізна 2-3 тыдні, і назад гоняць у Крым, дадому. Пакуль нашы ваяры арганізоўвалі адпор, а гэта ж паспалітае рушанне, якое трэба спачатку сабраць, тыя ўжо былі далёка ў стэпах. Вось такія марудныя дэмакратычныя механізмы. Хан Менглі Гірэй быў хітрым чуваком, любіў раздаваць абяцанні і паралельна рабіць хірату. Так рэгулярна пасля рэйдаў бажыўся вялікаму князю, што будзем сябраваць, будзем цалавацца ў засмокт, а ў 1505 годзе нават завёў тэму, што дапаможа кіеўскаму ваяводу у выпадку нападу маскавітаў. Насамрэч,
Ужо тады гэты хітры чалавек думаў пра наступны паход. Выправа на Клецак рыхтавалася з пачатку лета 1506 года. Арда пайшла з поўдня. За дзень бралі прыкладна 50-90 кіламетраў тэрыторыі, то бок супер хутка яны прасоўваліся. Даследчык Андрэй Блінец прыводзіць мінімальную лічбу ў 7000 войска, бо іншыя пісалі пра 12, 20 і нават 30 тысячаў. І нават такая колькасць на маршы ўтварала калонну на 9-18 кіламетраў у залежнасці ад мясцовасці, то бок выглядала гэта вельмі уражваюча. У 20-х числах ліпеня 1506 году сталі пад Клецкам, утварылі лагер. І разаслалі ў розныя накірункі атрады па 100-150 чалавекаў. Яны маглі дзейнічаць на адлегласці нават да 150 кіламетраў ад асноўнага лагеру. Пад Крэвам, Наваградкам, Ашмянамі, Ваўкавыскам. Такой нібыта вулей, вакол якога летаюць восы. Вялікі князь і кароль Александр Гілончык ужо на той момант цяжка хворы. Ідуць апошнія тыдні ягонага жыцця. Так атрымалася, што гэтым часам ён знаходзіцца ў Лідзе, там праходзіць сойм. Сам перасоўвацца ўжо не можа, толькі на насілках. І тут чалавек даведваецца пра ўварванне на свае тэрыторыі. З пазітыўнага, пры ім ёсць вершнікі, якіх можна пусціць у бой. Усе вайсковыя справы Александр даручае гетману Станіславу Кішку, ды маршалку дворнаму Міхалу Глінскаму, свайму, дарэчы, любімчыку. Самога ж князя вывезлі ў Вільню, падалі ад баявых дзеянняў. І тут цікавы, так бы мовіць, палітычны нават момант. Бо Кішка і Глінскі не любілі адно аднаго, бо канкурэнты. Кішка як гетман у гэтай сітуацыі нібыта галоўны. Але перад самай бітвай ён захварэў. Нават на коня не мог сесці. Ці сапраўды, ці фармальна, хер яго ведае. Калі фармальна, дык гэта вельмі хітры манёвр. Маляў, калі будзе параза, я быў хворы, а вінаваты Глінскі. А калі перамога, я ж усім кіраваў. Такі вось цікавы чалавек. Хаця добра, што так сталася, бо Глінскі быў не толькі амбіцыйным, энергічным чуваком, праактыўным, як бы зараз сказалі, але і татарскага роду, яшчэ вітаўтавых татараў. То бок ведаў ворага вельмі добра. Па выніку нашым камандзірам аказаўся спецыяліст па татарскаму пытанню і сам па сабе татарын. З каго складалася наше войска? З паспалітага рушання заходняй Беларусі. Гарадзенцы, наваградцы, лютчыкі і так далее. Таксама рацы, наёмныя сербскія вершнікі. І былі яшчэ палякі, але зусім крышачку. Агулам колькасць нашага войска каля 7000. 6 з іх паспалітае рушання, мясцовыя, а яшчэ 1000 усе астатнія. Сабраліся спачатку ў Лідзе, пасля перасунуліся да Наваградку і ўжо ішлі адтуль. Каб сабраць аператыўныя звесткі, бралі языкоў. Важная інфармацыя. Гэты тэрмін не з савецкай прозы і не з кіно па матывах Вялікай Отечественнай вайны. Яшчэ ў хронікі быхаўца пра тыя падзеі чытаем: паслалі дабываць языка пэўнага. Гэта наша гістарычная вайсковая тэрміналогія. Праўда, часам выведнікі не да канца разумелі логіку сваіх кіраўнікоў, таму прывозілі языкоў па частках, напрыклад, толькі галаву ў мяху. А тыя галовы ўжо не ўмелі нічога сказаць. Але галоўнае, што ў выніку войска Глінскага даведалася, дзе той кош знаходзіцца, дзе лагер знаходзіцца. 5 жніўня нашыя падашлі блізка к Клецку і сталі сабе ціхенька, нават не палілі ў лагеры вогнішчаў. Татары былі за рэчкай і думалі, што знаходзяцца ў бяспецы, бо ёсць жа натуральная абаронная лінія. Невядома, колькі іх было на месцы, менш за нашых, бо частка знаходзілася ў раз'ездах. Калі даведаліся, што літвіны блізка, ачмурэлі, але ўсё ж такі вырашылі адбівацца. Нашыя рабілі гаці, то бок пераправы праз рэку Лань. Татары з лукаў іх абстрэльвалі, але ніякага сэнсу. Інжынерныя войскі папрацавалі вельмі і вельмі добра. Пасля адбылася вельмі цікавая падзея, якая згадваецца ў крыніцах і трактуецца як двубой перад асноўнай бітвай. Гэта такая старая традыцыя, вядомая яшчэ з Траянскай вайны, Ахілес і Гектар, калі статусныя чувакі з абодвух бакоў махаюцца самі перад бітвай. Татары ў двубой перамаглі, а нашага пісара Копця забілі, адрэзалі галаву, насадзілі яе на палю і ездзілі, радаваліся, ды яшчэ і брудна лаяліся. Вельмі такі кінематаграфічны момант, варты Рыдлі Скотта. Але гэтая іх радасць была нядоўгай. Тут яшчэ раз рэспект Глінскаму. Той пачаў бітву з моцнай прамовы да свайго войску, падняў маральны дух, так бы мовіць. І плюс была ж музычка, куды без музычкі. Сурмы, жалейкі, барабаны. Гэта таксама абавязковы элемент, каб увайсці ў кандыцыю перад пачаткам бою. Музыкальным момантам, дарэчы, займаліся палякі. Іх нібыта няшмат, але яны з'яўляліся самымі гучнымі.
Сам Глінскі таксама ваяваў. Падчас бітвы пад ім тройчы забівалі коня. Татараў хутка рассеклі на две часткі і вельмі з вялікай асалодай мачылі. Тыя кінуліся бяжаць у бок рэчкі Цапры. Нагадаю, што іх лагер быў паміж Ланню і Цапрай, паміж двумя рэчкамі, але ім гэта не дапамагло. Бітва скончылася толькі познім вечарам. Поўнай капітуляцыі, а калі казаць дакладней, дык ліквідацыі татараў. Канец бітвы яшчэ не канец усёй аперацыі. Глінскі вырашыў разбіць асінае гняздо ды чакаць, пакуль вернуцца усе восы. Усе наступныя дні мабільныя атрады татараў, якія не ведалі, што іх галоўны кош ужо зруйнаваны, вярталіся пад клецак са здабычай і палоннымі, а іх сустракалі, мачылі і акуратна упакоўвалі галовы ў мяшкі. Вельмі спадабалася нашаму гістарычнаму рэдактару гэта вось вобразнасць з галовамі ў мяшках. Рэшткі татарскіх атрадаў яшчэ блукалі па Беларусі, спрабавалі дабрацца дамоў, але іх вылоўлівалі. Вылоўлівала, дарэчы, тая ж Анастасія Слуцкая, якую мы ведаем па кіно са Святланай Зелянкоўскай у галоўнай ролі. Дык вось Анастасія Слуцкая лавіла ворагаў пад капылём. Адзін з аўтараў нават пісаў, што па выніку ў Крым з таго паходу вярнулася толькі 15 чалавекаў. Гэта, магчыма, перабольшванне, але не занадта вялікае. Пішуць таксама, што нашы ўзялі трафеем 30 000 татарскіх коняў. Калі лічыць, што у аднаго татарына магло быць па 3-5 коняў, то чаму і не? А коні ж яшчэ і ў бітве гінулі, на жаль. Ну і нібыта з палону адбілі 40 000 цывільных людзей. Лічба, безумоўна, гучыць фантастычна, але, напэўна, адбілі сапраўды шмат. Цалкам магчыма, палонных з ліку цывільных было больш, чым ваяроў з аднаго і з другога боку канфлікту. У памяць пра тыя падзеі на старых картах Клецка ажно да 1930-х гадоў фіксавалі бастыён Біці-Гірэя, то бок кавалак гарадскіх валоў, дзе стаяў татарскі лагер, бо сам той горад быў спалены і знішчаны. На паўднёвым ускрайку Клецку быў красны стаў. Пра легендзе праз кроў татараў, цела якіх там плавалі. Ёсць сведчанне, што татарскія літаўры, трубы то бок, узятыя ў бітве як трафеі, яшчэ да 1939 году захоўвалі ў Клецкім касцёлы Святой Троіцы і нават выкарыстоўвалі падчас набажэнстваў. Насуперак міфу, тая перамога не спыніла напады татараў на нашыя землі. У 1521 годзе татары дажлі ажно да Вільні. Апошні наезд на нашыя землі фіксуюць у 1530 годзе. А далей час татараў проста мінуў, а нашым стратэгічным ворагам канчаткова стала Масковія. Дык чым важна тая бітва? Гэта прыклад таго, як мы навучыліся ваяваць з небяспечным стэпавым ворагам. А менавіта спалучылі кампетэнцыі розных відаў войска. Ад выведкі, якая лавіла языкоў, да інжынераў, якія рабілі гаці праз рэчку. Ну і, канешне, конніца з артылерыяй. Глінскі быў круты ў тым сэнсе, што зразумеў татарскую вайсковую дактрыну і знішчыў галоўную базу, то бок кош. А пасля ўжо з мінімальнымі стратамі ліквідоўваў пакрышачку паасобку блукаючыя атрады. То бок мы навучыліся ваяваць з татарамі, плюс перанялі асобныя элементы іхнай тактыкі. Бо лісоўчыкі 17 стагоддзя ў вайне з маскавітамі гэта 100% татарская тактыка. І на фоне гэтага не так важна, ці было татараў 30 000 ці 7 000, бо яно ўсё таго каштавала. Нагадываю вам, што мы канал «Загляне сонца». Атрымоўваць досвед і вучыцца гэта крута. Прыходзіць на чужыя землі з вайной гэта не крута. Ганарыцца і ведаць сваю гісторыю вельмі і вельмі важна. А беларусіць разам вельмі пажадана. Дзякуй за прагляд, будзем удзячны за падпіску, каментары і лайкі. Пакуль.